أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Прывітанне! Сёння мы з вами паглыбімся ў трэцюю главу Карана, вядомую як сура Аль-Імран або сям'я Імрана. Ведаеце, гэта адна з самых значных сур, і яна ахоплівае проста велязарны спектр тэм. Тут ёсць усё, і асновы веры, і захапляльныя гісторыі прарокаў, і, канешне ж, кіраўніцтва для ўсёй супольнасці. Ну і, натуральна, першае пытанне, якое ўзнікае. А хто ж такая гэтая сям'я Імрана, у гонар якой назвалі цэлую главу? І гэта не проста назва. Гэтая гісторыя, яна літаральна ў самым сердцы суры. Яна задае тон усяму, пра што мы будзем гаварыць далей. Так, давайте начнем с самого початку, с основ. Эта сура, по сути, дает нам ключ для разумения всего святого текста. Яна пропонует, скажем так, певную систему, як его интерпретовать. Так, давайте разберемся. Вось глядзіце, аят 3.7 вводзіць два вельмі важныя паняцці. Першае – мухкамат. Это, калі казаць проста, такія аяты, якія маюць абсалютна ясны, прамы сэнс. Тут усё адназначна. Это, так бы мовіць, шкілет тэксту, законы, асноўныя прынцыпы. А ёсць муташабіхат. Это ўжо аяты алегарычныя. У іх можа быць некалькі сэнсавых пластоў, і яны патрабуюць, больш глыбокага падходу, роздуму. І вось гэты падзел – это, па сутнасці, інструкцыя, як чытаць і разумець розныя часткі пісання. І вось гэтыя словы, паглядзіце, яны выдатна паказваюць, якім павінен быць падыход. Калі мы сутыкаемся з такімі складанымі, алегарычнымі аятамі, тэкст не заклікае нас ламаць галаву ў бясконцых спрачках. Ён заклікае да веры і пакоры, да прызнання таго, што канчатковае, поўнае разуменне, яно належыць толькі Богу. І гэта, ведаеце, вельмі важны момант. Акцэнт робіцца менавіта на духоўнай мудрасці, а не на нейкіх інтэлектуальных гульнях. Ну а цяпер да самага цікавага, да той самай гісторыі, якая і дала назву ўсёй суры. І трэба разумець, што гісторыя сям'і Імрана – гэта нашмат больш, чым проста радавод. Гэта неверагодна магутны расказ. Расказ пра веру, пра сапраўдную адданасць і, вядома, пра боскія цуды. А пачынаецца ўсё з аднаго вельмі глыбокага акту веры. Уявіце сабе, яшчэ да таго, як дзіця нарадзілася, жонка Імрана звяртаецца да Бога. І яна не проста моліцца, яна дае абяцанне прысвяціць сваё дзіця яго служэнню. Менавіта гэты момант, гэтая малітва закладае падмурак для ўсіх тых неверагодных падзей, якія адбудуцца далей. І вось як гучаць яе словы. Проста ўслухайцеся. Тут жа столькі адданасці, столькі даверу. Гэта не проста нейкая просьба. Не, гэта акт поўнага, абсалютнага падпарадкавання боскай волі. І, дарэчы, гэта адна з галоўных тэм усёй суры. І Бог адказаў на гэтую малітву. Нарадзілася дзяўчынка, Мар'ям, або Марыя. І яе жыццё з самага пачатку было незвычайным. Толькі падумайце, яна расла ў храме, а яе апекуном быў ніхто іншы, як прарок Закарэя. Гэта ўжо само па сабе было знакам асаблівай боскай ласкі. Ну а далей кульмінацыя ўсёй гэтай гісторыі. Да Мар'ям прыходзяць анёлы, і яны прыносяць ей неверагодную вестку пра нараджэнне сына, якога будуць зваць Ііса, і якога тэкст называе словам ад Бога. Гэта, канешне, падкрэслівае яе асаблівую ролю, яе выбранасць і ў той жа час абсалютна цудадзейны характар нараджэння Ісы. І тут можа ўзнікнуць пытанне: а як жа такое магчыма? Як растлумачыць гэты цуд? І сура дае вельмі цікавы адказ. Яна праводзіць прямую паралель. Аят 3.59 кажа: стварэнне Ісы падобнае да стварэння Адама. Логіка тут простая, але вельмі глыбокая. Калі Бог змог стварыць першага чалавека, Адама, увогуле без бацькі і маці, літаральна з нічога, то чаму ён не можа стварыць Ісу без бацькі? Гэта проста яшчэ адно праяўленне яго безмежнай творчай сілы. Добра, з гісторыяй сям'і Імрана разабраліся, але далей сура робіць такі паварот. Яна пераходзіць ад канкрэтнай гісторыі да больш шырокага паслання. І гэтае пасланне адрасована людзям пісання. Так у Каране называюць іудзеяў і хрысціян. Па сутнасці, это вельмі магутны заклік да дыялогу, да пошуку чагосьці агульнага.
І вось ён, ключавы момант у гэтым дыялогу. Прапанова знайсці тое самае агульнае слова. Гэты аят, напэўна, адзін з самых вядомых у Каране, калі гаворка ідзе пра міжрэлігійнае паразуменне. І што ж гэта за агульнае слова? Што прапануецца? Засяродзіцца на тым, што аб'ядноўвае все эўралічныя рэлігіі, на самым фундаментальным прынцыпе – на монотэізме. Трэба адразу удакладніць. Гэта не заклік сцерці ўсе адрозненні. Зусім не. Гэта заклік прызнаць, што ёсць агульны корань, агульная аснова. І сура прапануе пабудаваць дыялог менавіта на гэтым падмурку, на пакланенні адзінаму Богу і нікому іншаму. Так, ад высокіх тэалагічных пытанняў сура Аль-Імран плаўна пераходзіць да, скажам так, да практыкі. Яна дае вельмі канкрэтныя парады. Гэта цэлы набор этычных і сацыяльных прынцыпаў, якія па сутнасці і павінны фармаваць жыццё мусульманскай супольнасці. І вось давайце паглядзім, што ж гэта за прынцыпы. Перш за ўсё, адзінства. Заклік моцна трымацца разам і не раздзяляцца. Потым ідзе сацыяльная адказанасць. Вельмі простое правіла – загадваць тое, што правільна, і забараняць тое, што неправільна. Далей – шчодрасць. І тут ёсць важны нюанс. Дзяліцца трэба не проста рэшткамі, а тым, што любіш сам. Яшчэ адзін пункт – кантроль над эмоцыямі, стрымліваць гнев і дараваць іншым. І напрыканцы – цярпенне і настойлівасць перад любымі цяжкасцямі. Калі так падумаць, кожны з гэтых пунктаў – гэта не проста добрая парада. Гэта сапраўдная цаглінка ў падмурку моцнага і здаровага грамадства. І калі сабраць усё гэта разам, што мы атрымаем? Мы атрымаем образ, амаль ідэальнай суполасці. Гэта грамадства, дзе людзі падтрымліваюць адно аднаго, дзе ўсе клапочацца пра агульнае дабро, дзе ёсць імкненне да маральнай чыстыны. То бок, мэта тут значна шырэйшая, чым проста стварыць групу вернікаў. Мэта – пабудаваць сапраўды згуртаванае і этычнае грамадства. І вось мы падходзім да фіналу суры. І тут тон зноў мяняецца. Ён становіцца менш настаўніцкім і больш сузіральным, філасофскім. Сура завяршаецца вельмі прыгожым заклікам. Заклікам спыніцца і паразважаць. Паразважаць над светам, які нас акружае. Проста паслухайце гэтыя словы. На мой погляд, яны неверагодна моцныя. Ён заклікае не проста глядзець, а менавіта бачыць. Бачыць у змене дня і ночы, у стварэнні нябёсаў і зямлі, бачыць знакі. Знакі для тых, хто мае розум. Гэта, па сутнасці, запрашэнне. Запрашэнне адначасна і да інтэлектуальнага, і да духоўнага пошуку. Такім чынам, уся гэтая вялікая сура заканчваецца на такой высокай касмічнай ноце. І разважанне над прыродай, над сусветам тут – гэта не проста нейкае навуковае практыкаванне. Не, гэта падаецца як форма пакланення, як спосаб умацаць сваю веру і хаця б на крок наблізіцца да разумення боскага замыслу. І ўсё гэта, увесь наш сённяшні разбор пакідае нас з адным, але вельмі важным і, я б сказаў, універсальным пытаннем. Бо, пагадзіцеся, незалежна ад нашых перакананняў, гэты заклік бачыць знакі ў навакольным свеце, шукаць гармонію і глыбокі сэнс – гэта тое, што можа знайсці водгук у душы кожнага чалавека. Ну што ж, давайте разберем гэта. Сёння ў нас глыбокае даследаванне матэрыялу, які можна параўнаць з такім велязарным, старажытным горадам. Выдатная метафора, дарэчы. Так, бо... ведаеш, некаторыя вуліцы ў ім вельмі прамыя, шырокія, там усё зразумела. А іншыя гэта такія звілістыя завулкі, цалкам поўныя загадак. І наша крыніца сёння – гэта поўная транскрыпцыя 3 главы Карана, вядомая як сура Аль-Імран, або глава сямейства Імрана. І наша місія сёння – гэта не тэалагічныя спрэчкі, так? Мы не прымаем чесці бок. Дакладна, ніякіх бакоў. Мы проста хочам прааналізаваць гэты старажытны тэкст, паглядзець на яго не проста як на гістарычны дакумент, а як на такое вельмі складанае перапляценне філасофіі, маральных правіл, псіхалогіі і эпічных гісторый, вядома. Так, каб вылучыць самыя важныя ідэі, задаць такі, скажам так, спакойны аналітычны тон. Нам цікава зразумець, як гэты тэкст выбудоўвае сваю власную сістэму светапогляду і, уласна кажучы, чаму ён застаецца такім актуальным столькі стагоддзяў. Ага. І вось перш чым мы наогул паглыбімся ў самі гісторыі, мяне вельмі зачапіла адна рэч.
Тэкст літаральна з самага пачатку дае нам, нібыта інструкцыю па выкарыстанні. О, так. Гэта проста неверагодна цікавы момант для старажытнага тэксту. Я маю на ўвазе, ён кажа нам, як менавіта яго трэба чытаць. Ён падзяляе все свае вершы на две катэгорыі. Мухкамат і муташабіхат. Вось, так. Мухкамат – гэта ясныя, зразумелыя вершы, якія з'яўляюцца, скажам так, асновай кнігі. А муташабіхат – гэта такія шматзначныя алегарычныя рэчы. І тэкст адразу ж папярэджвае, што людзі з адхіленнем у сэрцах будуць шукаць менавіта гэтыя шматзначныя вершы. Каб спасеяць смуту, так? Менавіта. Каб знайсці і свае ўласныя тлумачэнні і апраўданні. Хаця сапраўдныя тлумачэнні, як там сказана, ведае толькі Бог. А людзі з трывалымі ведамі проста прымаюць тэкст цалком. І вось што тут сапраўды захапляе, дык гэта тое, насколькі гэта псіхалагічна дакладна. Так, але ў мяне ўзнікае пытанне. Вось гэта ж як убудаваная сістэма бяспекі ў софце, каб ім не карысталіся неправільна. Але навошта наогул туды ўключаць гэтыя алегарычныя шматзначныя вершы? Калі твая мэта даць дакладнае кіраўніцтва, напішы ўсё максімальна проста, так? Без двайных сэнсаў. Навошта пакідаць прастору для маніпуляцый? Гэта выдатнае пытанне. І адказ тут ляжыць у плоскасці інтэлектуальнай сціпласці. Наяўнасць гэтай неадназначнасці, яна як бы патрабуе ад чытача прызнаць свае межы. То бок, гэта наўмысна? Абсалютна. Гэта прызнанне таго, што чалавечы розум, ён мае межы. Мы не можам усё звесці да нейкіх простых бінарных катэгорый. Гэта напамін, што не ўсё можна рацыяналізаваць і раскласці па палічках. Ого! То бок, тэкст правярае тваё эго. Менавіта так. Ён кажа, чы здольны ты прыняць што ж ты, чаго не разумееш да канца. Гэта сапраўды моцны падход. Добра, давайте перавядзем ад правілаў чытання да галоўнай сюжэтнай лініі. Той самай, што дала назву гэтай главе. Да гісторыі сям'і Імрана. Так. І гэта падобна на такую гіганцкую сямейную сагу. Усё пачынаецца з жонкі Імрана, якая дае клятву аддаць сваё будучае дзіця Богу. Яна нараджае дзяўчынку Марыю, ці Мар'ям. І там ёсць такая выразная фраза «хлопчык, не падобны да дзяўчынкі». Бо ўсе чакалі менавіта хлопчыка для служэння ў храме. Дакладна. Але яна аддае дзяўчынку. І яе пачынае выхоўваць Закаря, і далей пачынаюцца дзіўныя рэчы. Закаря пастаянна знаходзіць куля Марыі ежу. Яна проста з'яўляецца нейкім цудоўным чынам. І ён пытаецца ў яе, адкуль гэта, а яна кажа, што ад Бога. Ага. І стары Закаря, уражаны гэтым, ён жа сам бяздзетны і старый, ён просіць у Бога дзіця для сябе. І ён атрымлівае вестку пра нараджэнне Іуана або Ях'і. Знакам чаго, дарэчы, становіцца яго нематы на 3 дні. Ён не мог размаўляць. Так, толькі знакамі камунікаваў. Гэта ж проста. Кожнае пакаленне звязанае з папярэднім нейкімі нечаканымі цудамі. І потым мы даходзім да кульмінацыі, да цудоўнага нараджэння самага Ісуса ці Ісы. І тэкст апісвае яго цуды. О, так. Даволі дэтальна. Ён лепіць птушку з гліны і ажыўляе яе. Ацаляе сляпога, пракажонага, уваскрашае мёртвых па волі Бога. Але, вось тут я спатыкнуся. Тэалагічнае пытанне нараджэння без бацькі. Так, это ж складны момант для ўспрымання. Вельмі. І як тэкст яго вырашае, ён не будуе нейкіх складных філасофскіх тэорій. Ён праводзіць прамую паралель і кажа, што стварэнне Ісуса падобнае да стварэння Адама. З праху. Адным толькі словам «будь». Вось. Так што ж усё гэта значыць? Навошта рабіць такое параўнанне ў лоб? Калі мы звяжам гэта з больш шырокай карцінай, гэта такі спосаб пабудаваць мост. Мост. Так, паміж рознымі традыцыямі і эпохамі. Заместь таго, каб пакідаць цуды Ісуса нейкімі ізаляванымі, незразумелымі падзеямі, тэкст убудоўвае іх у вельмі лагічны ланцуг. А, маўляў, калі вы верыце ў Адама, у якога наогул не было ні бацькі, ні маці? Дакладна. То чаму нараджэнне без бацькі выклікае столькі спрэчак? Гэта паказвае бесперарыўнасць гісторыі. Усё ідзе ад адной крыніцы. Гэта сапраўды разумны аргумент. І, дарэчы, кажучы пра гістарычную пераемнасць, тэкст ідзе яшчэ далей у мінулае, до фігуры Аўраама або Ібрагіма. Якая з'яўляецца цэнтральнай для многіх традыцый. Так, і тут адбываецца прямая палеміка з так званымі людзьмі пісання. Тэкст задае ім проста, забойчае лагічнае пытанне. Ён пытаецца, навошта вы спрачаецеся пра Аўраама, сцвярджаючы, што ён быў іудэем або хрысціянінам? Бо гэта храналагічна немагчыма. Менавіта.
Тора і Евангелія былі пасланыя нашмат пазней за яго. У тэксце літаральна сказана, што ён не быў ні тым, ні другім, а быў ханіфам, чыстым манатэістам. І мусульманінам у першапачатковым сэнсе гэтага слова, тым, хто скарыўся Богу. Ага. І ведаеш, з чым я гэта параўнаў? Гэта як сучасныя спрэчкі паміж двума еўрапейскімі краінамі за нейкага сярэднявечнага паэта. Кожны цягне коўдру на сябе і кажа «ён наш». Хаця ў тыя часы наогул не існавала ні такіх дзяржаў, ні сучасных пашпартоў. Мы нацягваем сучасныя катэгорыі на мінулае. О, гэта выклікае вельмі важнае пытанне. Тэкст жа звяртаецца да логікі. Не да містыкі. Не, менавіта да логікі і храналогіі. Замест таго, каб паглыбляцца ў нейкую чыстую тэалогію, тут выкарыстоўваецца жалезны гістарычны аргумент. Гэта такі заклік да чытачоў «вярніцеся да першакрыніцы». Адкінуць усе гэтыя пазнейшыя лейблы і падзелы. Так, зняць усе ярлыкі. Бліскуча. Але далей адбываецца нешта, што мяне проста збіла з панталыку. Мы толькі што абмяркоўвалі высокую тэалогію, гісторыю прарокаў, і раптам... Рэзкі пераход да вайны. Так, рэзкі пераход да вельмі фізічных, рэальных канфліктаў, да эмацыйных узлётаў і падзенняў на полі бою. Прямо называецца «бітва пры Бадрі». Апісваецца цудоўная дапамога, маўляў, Бог пасылае спачатку 3000 анёлаў, а потім 5000? Так, каб падтрымаць вернікаў. Але адначасова з гэтым, і вось гэта ўразіла мяне найбольш, тэкст не хавае адваротны бок. Ён вельмі падрабязна апісвае паразы. І ў внутрэннія разлады. Ага, моманты, калі людзі пачынаюць спрачацца. Калі адны хочуць, зямнога, здабычы, а іншыя думаюць пра будучы свет. Апісваецца гэты стан, калі смутак навальваецца слаямі, адзін за адным. І раптам сон, які ахутаў частку войнаў прямо падчас гэтага жаху. Навошта такая шчырасць? Тэкст, які павінен натхняць, капаецца ў псіхалогіі паразкі. Паглядзіце уважліва на тое, як згадваюцца гэтыя анёлы. Тэкст робіць удакладненне. 1000 анёлаў былі пасланыя для, і тут цытата, «заспакаення серцаў». О, то бок галаўная праблема была ўнутры. Так, тэкст вельмі глыбока разумее чалавечую трывогу і псіхалогію крызісу. Калі людзі раз'яднаныя, нават анёлы спатрэбіліся ў першую чаргу для эмацыйнай стабільнасці. Гэта шмат што тлумачыць, і таму там з'яўляецца гэты магутны заклік. Як там? «Моцна трымайцеся за вяроўку Бога усе разам і не падзяляйцеся». Ён нагадвае ім, што раней яны былі ворагамі, але іх сэрцы аб'ядналіся. Што гэта за метафара вяроўкі? Гэта надзвычайна важны псіхалагічны вобраз. У моманты хаосу, калі супольнасць развальваецца ад страху або прагнасці, калі ўсе цягнуць у розныя бакі. Менавіта. У такі момант ім патрабуецца нешта знешняе, нешта абсалютнае, за што можна ўхапіцца. Каб не зваліцца ў прорву. Так, у прорву міжусобіц. Вярока – гэта сімвал вышэйшай ідэі, якая трымае іх разам, калі чалавечыя інстынкты цягнуць іх да самазнішчэння. Ух, моцна. І усе гэтыя маштабныя наратывы пра бітвы, пра анёлаў, яны ж у канчатковым выніку зводзяцца да зусім штодзённых рэчаў. То бок, як ты павінен паводзіць сабе ў звычайным жыцці? Пераход ад глобальнага да лакальнага. Так. Тэкст раптам пачынае гаварыць пра фінансы. Ён строга забараняе рыбве, ліхвярства, працэнты, якія павялічваюцца ў разы і руйнуюць людзей. Забарона на эксплуатацыю. Ага. А яшчэ ён вызначае праведнікаў. І гэта не толькі тыя, хто верыць, але і тыя, хто ахвяруе ў радасці і ў бядзе, тыя, хто стрымлівае свой гнев і даруе іншым людзям. Гэта такі кантраст. Хвіліну таму мы гаварылі пра анёлаў на вайне, а цяпер парады па фінансавай граматнасці і кіраванні гневам. Але ў гэтым і ёсць сутнасць гэтага светапогляду. У ім няма падзелу на духовнае і светскае. Сапраўды? Складна праяўленне веры, як і тое, ці прызнаеце вы цуды Ісуса або Авраама. Этака тут проста ўплечана ў саму тканіну існавання. Яна не існуе асобна ад малітваў. Дакладна. Вы не можете быць праведнікам у храме і эксплуататарам на рынку. Это прымушае задумацца. І тэкст папераджвае пра адну небяспеку, так, пра захапленне матэрыяльнымі зямнымі выгодамі. Там пералічваецца прама спіс: жэншчыны, дзеці, накапашаныя золата і срэбра, коні, жывёла. Сёння гэта былі б, мабуць, спорткары і крыптавалюты. Сутнасць засталася той жа. Ага. І тэкст называе ўсё гэта толькі уцехай зману. І кідае такую вельмі цвярозую думку. Кожная душа паспробуе смерць.
Гэта канчатковы аргумент, які расстаўляе ўсе прыярытэты па мясцях. Ён нагадвае, што все вашы матэрыяльныя дасягненні, яны часовыя. Зводзіць назіральніка з ілюзіі на зямлю. Так, таму і ліхварства забароненае, і гнев трэба кантраляваць. Калі вы разумееце хуткаплыннасць жыцця, вы не будзеце будаваць сваё шчасце на пакутах іншых. Ох, гэта быў сапраўды магутны агляд. Калі падсумаваць тое, што мы сёння раскапалі, мы ўбачылі, што гэты тэкст – гэта адначасна і складаны лінгвістычны пазл, які выпрабоўвае наша эга. З яго ўбудаванай сістэмай ясных і шматзначных вершаў. Так, гэта таксама і эпічны радавод, які злучае прарока ў адзін ланцуг, і дапаможнік па псіхалогіі крызісу з гэтай сумленнай анатоміяй ваеннай паразы. І практычны этычны даведнік. Менавіта. Ён пастаянна нагадвае нам засяродзіцца на вечным, а не на часовым. І ведаеш, напрыканцы, абапіраючыся на самы пачатак нашай размовы пра гэтыя шматзначныя вершы Муташа Бихат, я хачу пакінуць нашым слухачам адну думку. Давай. Мы цяпер жывём у такую эпоху, калі ўсе патрабуюць імгненных, адназначных адказаў. Мы хочам загугліць любую з'яву і адразу атрымаць жорсткія факты. Калі нешта незразумела, мы злуемся. Але што, калі, як у выпадку з гэтым старажытным тэкстам, ёсць нейкая схаваная каштоўнасць у тым, каб прыняць наяўнасць загадкі? Што, калі сапраўдная мудрасць заключаецца не ў тым, каб расшыфраваць і катэгарызаваць кожную таемніцу вакол нас, а ў тым, каб навучыцца камфортна жыць з разуменнем, што некаторыя рэчы наўмысна пакінуты па-за межамі нашага пазнання. Пакіну вас разважаць над гэтым да наступнага глыбокага разбору. Сардэчна запрашаем на дыялог поглядаў. Сёння мы разбіраем адзін з самых складаных і шматслоявых тэкстаў у гісторыі. Але перад тым, як мы перайдзем да суры Аль-Імран, давайце уявім сабе адну рэч. Вось вы трымаеце ў руках архітэктурны план сучаснага хмарачоса. Вы глядзіце на чарцёж, і ўсё здаецца, абсалютна лагічным. Апорныя сцены, камунікацыі, усё на сваіх месцах. Во-во, лесвіцы, шахты ліфтоў – усё цалкам падпарадкована законам фізікі, геаметрыі і, уласна, здаровага сэнсу. Калі ў фундаменце з'явіцца трэшчына, будынак абваліцца. І інжынер заўсёды зможа паказаць пальцам на канкрэтнае месца ў плане і сказаць, што вось тут мы зрабілі памылку. Дакладна? І, шчыра кажучы, гэта вельмі супакойвае. Нам, людзям, неверагодна камфортна, калі свет вакол нас можна вымераць рулеткай, раскласць па палычках. Мы проста любім кантроль. Так, мы яго любім. Але цяпер уявіце іншае. Вы ідзеце па гэтым ідэальна спраектаваным, цалкам лагічным будынку, адчыняеце адны з дзвярэй дзесьці на 10-м паверсе і раптам бачыце перад сабой бясконцнае глыбокае зорнае неба. Ого, нечакана. Там няма ніякай гравітацыі, няма ні прасторы, ні часу ў нашым звыклым разуменнем. Вашы інжынерныя чарцяжы там больш не працуюць, і яны, проста губляюць сэнс. І вы стаіце на парозе, спрабуючы зразумець, як гэтыя две рэальнасці ввогуле могуць існаваць у адным будынку. Вось гэта, напэўна, самае дакладнае апісанне таго стану, калі ў чалавека літаральна сходзіць з-пад ног зямля. Это тое, з чым мы сутыкаемся, калі спрабуем сумясціць нашу звычайную чалавечую логіку з тым, што называецца боскім адкрыццём. Згодна. І менавіта таму мы сёння паглыбляемся ў трэцюю частку Карана, якую ведаюць як суру Аль-Імран. Для тых, хто з намі сёння, я адразу абмалюю кантэкст. Гэты тэкст, ён велязарны. Ён ахоплівае ўсё. Ад юрыдычных законаў і апісання рэальных гістарычных бітваў да містычных цудаў і глыбокіх філасофскіх разважанняў. І я буду адстойваць пазіцыю, што чым больш я яго чытаю, тым больш пераконваюся, што гэта перш за ўсё заклік да чалавечага дзеяння. Гэта інструкцыя па тым, як выкарыстоўваць розум і будаваць маральны і рацыянальны каркас грамадства. А я, ведаеце, гляджу на тыя ж самыя радкі і бачу нешта цалкам іншае. На мой пагляд, калі вы ўспрымаеце гэты тэкст проста як кіраўніцтва па менеджменту ці зборнік сацыяльных правіл, вы прапускаеце яго фундаментальную сутнасць. Я б сказаў, што ён напісаны менавіта для таго, чтобы разбіць ушчэнт нашай ілюзіі наконт таго, што мы увогуле нешта кантралюем. Яго галоўная мэта – зацвярдзіць абсалютную перавагу боскай волі.
Ну, давайте пачнём з таго, як сам тэкст прапануе нам яго чытаць. Калі вы толькі пачынаеце ў ім разбірацца, вы практычна адразу натыкаецеся на 7-й верш. Это такі, як бы, метатэкставы ключ. Там гаворыцца, што ў гэтай кнізе ёсць ясныя вершы, так званыя мухкамат, і ёсць шматзначныя муташыбіхат. Так, гэта цэнтральны падзел. І што мне больш за ўсё чапляе, дык гэта тое, што менавіта ясныя, лагічныя і адназначныя вершы называюцца маці кнігі. То бок, яны аснова. Калі вы будуеце дом, вам патрэбны твёрды, зразумелы падмурак. І мне здаецца, гэта прямы заклік да чалавека. Будуйце сваё жыццё на тым, што вы можаце рацыянальна асэнсаваць і выканаць. Але ж, пачакайце, давайте прачытаем гэты 7-й верш до конца. Вы кажаце пра фундамент, але тэкст тут же разворачваецца і наносіць удар па тых, хто занадта спадзяецца на свой уласны розум. Ён папераджае, што тыя людзі, у чыіх серцах ёсць адхіленне, пачынаюць капацца менавіта ў шматзначных вершах. Яны спрабуюць іх растлумачыць. Ну, гэта натуральная чалавечая цікаўнасць. Магчыма. Але потым ідзе фраза, якая, на маю думку, проста закрывае ўсе дзверы для чалавечай пыхі. Тэкст кажа: «Ніхто не ведае іх тлумачэнне, акрамя Бога». Вось і всё. Твой інтэлект тут спыняецца. Сапраўдныя інтэлектуалы ў гэтым матэрыяле – это не тыя, хто змог усё лагічна зразумець, а тыя, хто кажа: «Мы паверылі ў гэта, усё гэта ад нашага Господа». Я разумею, чаму вы так лічыце, але дазвольце мне прапанаваць іншы погляд. Калі нашы слухачы зараз задумываюцца, а навошта ўвогуле даваць чалавеку матэрыял, частку якога ён прынцыпова не можа зразумець? Давайте вернемся да той аналогіі з будынкам. Уявіце сабе дзяржаву. Ясныя вершы – гэта яе канстытуцыя. Это крымінальны кодекс, эканамічнае правіла. Гэта тое, што дазваляе нам проста не забіваць адзін аднаго. А вось гэтыя шматзначныя вершы, усе гэтыя таямніцы – гэта як тэарэтычная фізіка або квантавая механіка. Вельмі цікавае параўнанне. Разгарніце яго круху, бо пакуль я не зусім бачу сувязь. Но глядзіце, квантавая фізіка існуе, правда ж? Яна апісвае нейкую фундаментальную нябачную рэальнасць, але вы не выкарыстоўваеце ўраўненне Шродзінджера, каб вырашыць, ці пераходзіць вам дарогу на чырвонае святло. Вы выкарыстоўваеце звычайныя правілы дарожнага руху. Тэкст у 110-м вершы заклікае стаць лепшай супольнасцю, якая загадвае рабіць дабро і забараняе зло. Каб рабіць гэта штодня, вам патрэбна інтэлектуальная яснасць, а не містыка. Я падходжу да гэтага з іншага боку. Тут ёсць адзін важны момент, які вы, здаецца, ігнаруеце. Калі б адзінай метой было даць нам эфектыўную практычную канстытуцыю, навошта ўвогуле включаць туды гэтую квантавую механіку? Аўтар тэксту мог бы проста напісаць зборнік законаў і правіл. Але не, наявнасць таямніцы інтэгріравана ў самую структуру спецыяльна. Спецыяльна для чаго? Як пастка для нашага эга. Вы думаеце, што вы зразумелі свет, таму што вывучылі правілы дарожнага руху. А тэкст кажа: «А цяпер паглядзіце сюды. Вось Закарея, які становіцца бацьком у глыбокай старасці. Вось Марыя, якая нараджае дзіцей, хоць яе не кранал мужчына. Вось Ісус, які лепіць птушку з гліны, і яна, літаральна ажывае. Біялогія разрушана, фізіка разрушана. Гэта ўсё робіцца для таго, каб мы пастаянна памяталі пра свае межы». Я разумею гэты механізм. Пакора як інструмент абароны ад тыраніі ўласнага розуму, але давайте паглядзім, як гэта працуе ў рэальнай гісторыі, якую апісвае матэрыял. Тэкст жа не проста філасофствуе ў вакууме, ён дэталёва разбірае рэальныя падзеі, напрыклад, цяжкую ваенную паразку пры Ухудзе. Раннія мусульмане літаральна апынуліся на межы фізічнага знішчэння. Гэта быў надзвычайна крытычны момант, так. І калі б гэты тэкст был выключна пра боскую волю і межы розуму, што б там было напісана пасля бітвы? Ён бы сказаў: «Бог так захацеў, супакойцеся і зміріцеся». Але што адбываецца насамрэч? Адбываецца вельмі дэталёвы, я б сказала, суровы разбор палётаў. Ён сапраўды даволі суровы. Так, тэкст літаральна праводзіць з імі псіхалагічны дэбрыфінг. Ён не спасылаецца на таямніцу. Ён паказвае на іх канкрэтныя дзеянні. Ён кажа: «Вы парушылі загад, вы пачалі спрачацца паміж сабой».
І самае важнае, ён называе прычыну. Сярод вас былі тыя, хто жадаў гэтага свету, то бок вы пагналіся за трафеямі. Калі ты спісваеш усё на містыку, ты нічаму не вучышся. Але гэты прычынна-выніковы аналіз гісторыі – гэта максімальна рацыянальна. Ён вяртае людзям адказнасць за іх выбар. Гэта пераканаўчы аргумент. Але ці задумваліся вы пра больш шырокі кантэкст гэтага ж самага апавядання? Вы кажаце пра Ухуд, але за некалькі старонак да гэтага тэкст згадвае папярэднюю бітву пры Бадрі. Там яны перамаглі. І ці кажа тэкст: вы малайцы, у вас была выдатная тактыка? Ну, тактыка там таксама была. Але акцэнт робіцца не на ёй. Тэкст кажа: Бог дапамог вам, калі вы былі слабымі. І якім чынам? Спусціўшы 3000 нябачных анёлаў. Дзе тут ваша рацыянальная гісторыя? Калі перамога здабываецца праз анёлаў, якіх вы нават не бачыце, гэта радыкальна падрывае канцэпцыю аўтаномнай гісторыі. Але ж ім усё адно спатрэбілася выйсці на поле бою. Без іх дзеяння не было бы і дапамогі. Слухайце, дайце мне скончыць дурку пра поле бою. Бо далей, пасля паразкі пры Ухудзе, у людзей пачынаецца той самы натуральны, рацыянальны аналіз, які вы так абараняеце. Яны кажуць: калі б мы не пайшлі туды, а засталіся дома, нашы блізкія б не загінулі. Абсалютна лагічна, правда? Цалкам лагічна для чалавека ў горы. Вось, і як на гэта адказвае тэкст? Ён заяўляе: ніводная душа не памро без дазволу Бога у прадпісны тэрмін. І далей, мабуть, самый моцны удар. Нават калі б вы засталіся ў сваіх дамах, тыя, каму была наканана загінуць, усё роўна выйшлі б да месца ў сваёй смерці. Гэта поўнасцю перакрэслівае ілюзію бяспекі праз чалавечы выбар. Спыніцеся на секунду. Калі нашы слухачы зараз гэта ўяўляюць, вы што, хочаце сказаць, што нават калі б яны прынялі цалкам лагічнае рашэнне забарыкадавацца ў горадзе, яны б што, магічным чынам тэлепартаваліся пад мячы ворагаў? Гэта ж гучыць як паралізуючы фаталізм. Навошта тады ўвогуле нешта рабіць, нешта будаваць? Гэта не пра тэлепартацыю, гэта пра тое, што чалавек думае. Мае рашэнне – гэта шчыт ад смерці. Тэкст выбівае этот шчыт з рук і кажа: ты не кіруеш фіналам. Дэбрифінг наконт трафеев патрэбна не для таго, каб ты стаў лепшым стратэгам, ён патрэбны, каб ачысціць тваё сэрца ад сквапнасці перад тым, як ты сустрэнеш свой прадпісаны фінал. Мэта духоўны стан, а не змяненне фізічнага выніку. Я, па правдзе кажучы, не магу з гэтым пагадзіцца. Калі ўсё прадпісана, і мы проста акторы, якія ідуць па сцэнарыі, тады паняцце віны губляе усялякі сэнс. А тэкст пряма кажа, што пасля Ухуда Бог ім даруе. Вы ж не даруеце камп'ютарнай праграме за тое, што яна проста выканала свой код. Дараванне мае сэнс толькі тады, калі ў чалавека быў рэальны альтэрнатыўны выбар, які ён зрабіў дрэнна. Выбар намеру іх быў. Інтэнцыя. Але гэта не значыць, што іх выбар кіруе сусветам. Добра, давайце тады паглядзім, як гэты падход працуе ў штодзённым сацыяльным узаемадзеянні. Бо калі мы ўвесь час будзем жыць з адчуваннем, што ад нас мала што залежыць, гэта паралізуе любую дыпламатію. Але тэкст суры робіць вялікі акцэнт на тым, як узаемадзейнічаць з людзьмі пісання, з юдэямі і хрысціянамі. І як жа ён прапануе гэта рабіць? Вельмі прагматычна. Глядзіце, 64-й верш. Скажы: «О людзі пісання, прыйдзіце да агульнага слова паміж намі і вамі». Ён прапануе сесці за стол перамоў. Давайце знойдзем агульную тэалагічную глебу. Не будзем пакланяцца нікому акрамя Бога і не будзем браць адзін аднаго за гаспадароў. Больш за тое, у 113-м віршы гаворыцца, што не ўсе людзі пісання аднальковыя. Ёсць сярод іх праведныя. Тэкст вучыць бачыць нюансы, аналізаваць паводзіны людзей. Гэта патрабуе актыўнага інтэлекту. Ведаеце, мне здаецца, вы зараз робіце тое, што часта робяць сучасныя чытачі. Вы берете тэкст 7-га сталоддзя і накідываеце на няго такую прыгожую ліберальную канцэпцыю міжканфесійнага круглага стала. Але давайте будзем сумнымнымі. Гэтае агульнае слова – это ж не кампраміс, это жорсткі ультиматум. Ультиматум. У якім сэнсе? У тым сэнсе, што ўмовы гэтага дыялогу прыняцця абсалютнага адзінабожжа менавіта ў ісламскім разуменні. Да гэтага верша тэкст доўга і катэгарычна аспрэчвае боскасць Ісуса. Ён сістэматычна абвіняе апанентаў у тым, што яны апранаюць ісціну ў хлусню. Это не запрашэнне да філасофскай дыскусіі, это патрабаванне прыняць іх базавыя правілы гульні.
Але ж тэкст спрачаецца з імі, ён прыводзіць лагічныя аргументы. Напрыклад, про Авраама ён кажа: «Чаму вы спрачаецеся пра Авраама, кары Торы і Евангелі былі пасланыя пасля яго? Гэта чысты гістарычны довад». Ён пытаецца, ці вы не карыстаецеся розумам? Так, ён выкарыстоўвае логіку, каб разбурыць іх прэтэнзіі, а не каб разам шукаць ісціну. Ісціна там ужо дадана, тэкст заяўляе, сапраўдная рэлігія перад Богам – гэта іслам, што ў літаральным перакладзе – падпарадкаванне. А калі логіка не працуе, відаеце, што адбываецца далей. Гісторыя пра Мубахалу. Кані яны прапануюць заклікаць праклён. Менавіта так. Калі спрэчка заходзіць у тупік, тэкст не стварае камісію для далейшых дзебатаў. Ён кажа: «Збяром сем'і і папросім Бога скінуць праклён на тых, хто хлусіць». Гэта адмова ад чалавечай логікі на карысць прямога боскага ўмяшання. Вось дзе ваш інтэлект заканчваецца. І нават тыя добрыя людзі пісання, чаму яны лічацца праведнымі? Таму што яны чытаюць вершы уначы і падаюць ніц. Іх галоўная заслуга – татальная пакора, а не інтэлектуальны аналіз. Я чую вашу пазіцыю, але калі мы зводзім усё да чакання праклёну ці боскага ўмяшання, мы рызыкуем страціць той магутны маральны рухалік, які ёсць у матэрыяле. Мубахала – гэта крайні выпадак. Мая высновак вельмі прагматычная. Той ліхтарык розуму, які нам даны, магчыма, не здольны асвятліць увесь сусвет. Мы не разумеем, як ажываюць птушкі з гліны, але гэты ліхтарык патрэбны, каб мы маглі пабудаваць тую самую канстытуцыю, разабраць уласныя памылкі і паспрабаваць знайсці агульныя слова з суседзямі. Тэкст патрабуе ад нас быць лепшымі, і без яснасці і адказнасці гэта немагчыма. Любая чалавечая яснасць вельмі хутка ператвараецца ў ганарыстасць. Тэкст геніальны тым, што не дае нам расслабіцца. Ён пастаянна нагадвае: вашы перамогі здабываюцца анёламі, вашы фізічныя законы маюць выключанні, і ваше жыццё абмежана тэрмінам. Толькі праз гэтую эпістемалагічную пакору мы можам рабіць нейкія сапраўды дакладныя маральныя крокі. Ведаеце, чым больш мы гэта абмяркоўваем, тым больш я адчуваю, што мы гаворым не пра ўзаемавыключальныя рэчы. Гэта наўмыснае напружэнне паміж інтэлектуальным намаганнем і абсалютнай таямніцай. Як тая апорная сцяна ў вашым будынку, так. Калі забраць адзін са складнікоў, усё абрынецца. Толькі ў балансе паміж адказнасцю і прызнаннем уласнай слабасці нараджаецца патрэбны стан. Так, мы зноў вяртаемся да таго хмарачоса. Нам сапраўду патрэбныя дакладныя чарцяжы, каб будаваць пакоі і не баяцца, што столь абрынецца. Але гэты будынак стане турмой, калі мы не пакінем у ім дзверы ў непасціжнанае зорнае неба. Якое з гэтых адчуванняў з'яўляецца для вас больш вызначальным, вырашаць толькі вам. Даследуйце крыніцы самастойна і шукаеце гэтыя дзверы. Дзякуй, што былі разам з намі. Да наступных сустрэч. Да пабачэння!